Вітаю усіх! Сьогодні ми з вами поглибимося у одну з самих, мабуть, цікавих тем синтаксису біловийської мови за 9 клас. Гаворка пойде про складанозалежні скази, у яких не одна, а одразу некілька доданих часток. Гучить може трошки складана, але обіцяю, разом ми во всім розберемося, і все стане на своє місце. Вось наш сённяшні план. Мы пачнем з невялікай размінкі, каб увайсці ў тэму. Потым дэталёва разгледзім кожны тып связі. Паслядоўную, сузалежную і змешаную. Абавязкова спынымся на косках. Гэта вельмі важна. Ну і, вядома, усё замацуем на практычных заданнях. Паехалі! Так, перш чым ныраць у правілы или схемы, давайте паглядзім, як гэтыя сказы жывуць у звычайным тэксце. Для гэтага звернемся да практыкавання 153. Там есть вельмі цікавы тэкст пра тое, як з'явіліся кнігі. Вось, паглядзіце на гэты сказ. Ён даволі доўгі, праўда? І ўвесь трымаецца на такіх вось словах-звязках «калі», «што», «з якім». Менавіта яны і ствараюць складаную структуру. Давайте паспрабуем расплетаць гэты клубок. Так, глядзіце, што адбываецца. Першая частка «кніга вузнікла тады» – гэта наша аснова, галоўная частка. Ад яе мы задаем пытанне «кніга ўзнікла калі?» І адказ «калі чалавек захацеў расказаць пра тое». Гэта першая даданая частка. Але ж мы не спыняемся. Ад гэтай часткі задаем наступнае пытанне «расказаць пра што?» Што ведае? І гэта ўжо другая даданая частка. Атрымліваецца такі ланцужок. Галоўная, ад яе першая даданая, ад першай другая. А вось гэты прыклад яшчэ цікавейшы. Галоўная частка і яшчэ кніга пачалася тады. Задаем пытанне «калі?». І што мы бачым? Адразу два адказы. Па-першае, калі людзі навучыліся запісваць усё, і па-другое, калі ў іх з'явілася другая мова, пісьмовая. Гэта значыць, што ад адной галоўнай часткі залежыць адразу две даданыя. Але і гэта не ўсё. Ад слова «усё» у другой частцы можна задаць пытанне «запісваць што?», «што думаюць?». Бачыце? У адным сказе спалучаюцца розныя тыпы связі. Вось з імі мы зараз і будзем падрабязна разбірацца. Ну што ж, пачнём з первого типа – паслядоўнае падпарадкаванне. Каб было прасцей зразумець, давайте адразу прыдумаем для яго образ. Гэта ланцужок. Чаму? Таму што кожнае наступнае звянне чапляецца за папярэдняе. Вось і афіцыйнае правіла, якое па сутнасці апісвае гэты ланцужок. Усё вельмі строга і па парадку. Ёсць галоўная частка. Ад яе залежыць першая даданая. Ад першай даданай, у сваю чаргу, залежыць другая. Ад другой трэцяя. І гэтак далей, пакуль сказ не скончыцца. Давайте паглядзім на класічны прыклад з падручніка. Галоўная частка «абед быў не абед». Задаем пытанне «чаму не абед?». Таму што, бо ўвесь час даводзілася памятаць. Гэта наша першая даданая частка. А цяпер ад яе задаем пытанне далей. Памятаць што? А вось што, які нож для чаго? Гэта другая доданая, і яна, заўважце, залежыць непасрэдна ад першай доданай, а не ад галоўнай. Класічны ланцужок. І вось гэтыя схемы выдатна паказваюць, як працуе наш ланцужок. Неважна, гарызантальная яна ці вертыкальная, прынцып адзін. Ад першай часткі ідзе стрэлка да другой, а ад другой да трэцяй. Дарэчы, маляваць такія схемы вельмі карысна. Яны дапамагаюць візуальна ўбачыць структуру сказа і не заблытацца. Ну што, тэорія – гэта выдатна, але давайте паспрабуем самі. У практыкаванні 15.4 нам прапануюць некалькі сказаў. Наша задача – пабудаваць для іх схемы і такім чынам даказаць, што перад намі менавіта паслядоўнае падпарадкаванне. Каб усё зрабіць правільна, давайте дзейнічаць па алгарытме. Крок першы. У кожнай частцы сказа знаходзім дзейнік і выказнік. Крок другі. Шукаем галоўную частку, тую, ад якой мы ставім пытанне. Крок трэці. Паслядоўна ад часткі да часткі задаем пытанне. Ну і чацвёрты, апошні крок. Малюем схему. Вось, напрыклад, сказ. Такое пачуцце бывае толькі тады, калі чалавек глыбока верыць у тое, пра што спявае. Галоўнае пачуцце бывае тады. Пытанне «калі?», калі чалавек верыць у тое. І адсюль другое пытанне «верыць у што?», пра што спявае. Вось і наш ланцужок. Добра, з ланцужком разабраліся, пераходзім да наступнага тыпу – сузалежнае падпарадкаванне. І для яго ў нас таксама ёсць вобраз. Калі папярэдні быў ланцужком, то гэты веер.
Уявіце сабе, усе даданыя часткі, як спіцы веера, выходзяць з аднаго цэнтра, з галоўнай часткі. І тут ёсць важны нюанс. Сузалежнае падпарадкаванне бывае двух відаў – аднароднае і неаднароднае. Розніца паміж імі даволі простая. Калі даданыя часткі падобныя адна на адну, нібы блізняты, гэта аднароднае, а калі яны зусім розныя – неаднароднае. Зараз паглядзім на прыкладах. Такім чынам, аднародныя. Тут галоўныя словы адналькавыя. Даданыя часткі павінны быць аднаго віду, адказваць на адно і тое же пытанне і адносіцца да аднаго і таго ж слова ў галоўнай частцы. Па сутнасці, яны паводзяць сябе як звычайныя аднародныя члены сказа. Вось прыклад, які ўсё тлумачыць. Галоўная частка. Андрейка доўга глядзеў. Задаем пытанне. Глядзеў на што? І ў нас ёсць два адказы. Па-першае, як прыліпаюць да шыбы бухматыя сняжынкі, і па-другое, як паступова знікаюць у снежнай завірузе абрысы далёкага лесу. Абедве даданыя часткі адказваюць на адно пытанне і залежаць ад аднаго слова «глядзеў». Значыць, гэта аднароднае сузалежнае падпарадкаванне. Цяпер пра неаднароднае. Тут, як вы ўжо здагадаліся, усё наадварот. Даданыя часткі розныя. Яны могуць быць розных відаў. Напрыклад, адна даданая часу, а другая дапаўняльная. Могуць адказваць на розныя пытанні. Або адносіцца да розных слоў у галоўнай частці. Паглядзім на прыклад. Галоўная частка ў нас 100, бачыш. І ад яе мы задаем два абсалютна розныя пытанні. Першае. Бачыш, калі? Калі едзеш па трасе Калінкавічы-Мазыр. Это даданая часу. І другое пытанне. Бачыш што? Як на гары вымкнуліся высотныя будынкі. Это ўжо даданае дапаўняльнае. Розныя пытанні, розныя віды даданых, значыць перад намі неаднароднае падпарадкаванне. А цяпер невялікая праверка. У практыкаванні 155 трэба вызначыць, дзе падпарадкаванне аднароднае, а дзе неаднароднае. Вось, напрыклад, другі сказ. Ён думаў, што прыйшла пара сеяць жыта, што ён пасее яго. Думаў пра што? Што прыйшла пара. І думаў пра што? Што ён пасее. Пытанне адно і тое же, залежыць ад слова «думаў». Значыць, якое? Правільна, аднароднае. Ну што ж, мы разабралі ланцужок, разабралі веер. А што, калі взяць і аб'яднаць іх у адным сказе? А атрымаецца самы складны і самы цікавы тып – змешанае падпарадкаванне. Можна сказаць, гэта такі сінтаксічны гібрид. Правіла гучыць дакладна так, як мы і падумалі. В адном вялікім складаным сказе мы можам адначасова ўбачыць і ланцужок, калі адна даданая частка залежыць ад другой, і веер, калі некалькі даданых залежаць ад галоўнай. Давайце вельмі уважліва разбяром гэты сказ, тут сапраўды ёсць на што паглядзець. Галоўная частка, яна паказвала людачцы праз акно. Ад яе адначасова залежаць некалькі даданых. Па-першае, даданная часу паказвала, да якога часу, пакуль цягнік стаяў. Гэта сувязь. Цяпер другая група. Паказвала, што, якія вялікія яблукі былі ў цётак, і якія жоўтыя грушы неслі маладзіцы. Гэтыя две часткі паміж сабой аднародныя, бо адказваюць на адно пытанне. Гэта ўжо сузалежная сувязь. Але і гэта яшчэ не канец. Ад слова «цётак» мы можам задаць пытанне, цётак якіх, што снавалі сюдзі-тудзі па пероне. А гэта ўжо паслядоўная сувязь. Вось так у адным сказе у нас сустрэліся ўсе типы. Цяпер, калі мы ведаем, як гэта выглядае, можна брацца за практыкаванне 158. Задача такая – знайсці ў тэксце сказы за змешанай сувязю і пабудаваць для іх схемы. Гэта, можна сказаць, заданне павышанай складанасці, але яно выдатна трэніруе ўвагу. Разабрацца ў відах падпарадкавання – гэта палова справы. Другая, і не менш важная, гэта правільна расставіць знакі прыпынку. Бо менавіта коскі дапамагаюць нам не згубіцца ў гэтых складаных канструкцыях. Пачнём з самых асноў. Першае і галоўнае правіла – усе даданыя часткі ў складаназалежным сказе, як правіла, аддзяляюцца адна ад адной коскамі. Далей. Калі ў нас ёсць аднародныя даданыя, звязаныя з лучнікамі «а» ці «але», перад імі коска патрэбна. А вось калі яны звязаны адзіночнымі «і», «або», «ці», коску паміж імі ставіць не трэба. Всё так, як і за звычайнымі аднароднымі членамі сказа. Нічога новага. А вось гэта вельмі цікавы і падступны момант. Калі побач аказваюцца два злучнікі
Напрыклад, што калі ці што каб. Тут трэба быць вельмі уважлівымі. Коска паміж імі ставіцца амаль заўсёды. Аднак калі далей у сказе мы бачым словы «то» або «дык», коска паміж злучнікамі не ставіцца. Можна запомніць простую падказку. Калі ёсць «то» ці «дык», коскі няма, калі гэтых слов няма, коска ёсць. Ну што ж, мы ўзброены ўсімі неабходнымі ведамі. Мы ведаем тыпы падпарадкавання і асноўныя правілы пунктуацыі. Самы час аб'яднаць гэта ўсё і прымяніць на практыцы, разбіраючы канкрэтныя заданні. Давайте звернемся да практыкавання 156. Тут нам прапануюць тэкст пра цікавы і патрыятычны праект «Цягнік памяці». Гэта добрая нагода не толькі папрактыкавацца ў сінтаксісе, але і даведацца пра штосьці новае. Наша задача – адшукаць у тэксце складаназалежныя сказы з некалькімі даданымі і вызначыць, які там від падпарадкавання. Ось адзін са сказаў з гэтага тэксту. Давайте разберем яго разам. Галоўная частка ініцыятары разумелі. Задаем пытанне. Разумелі што? Адказ, што ствараюць выдатную традыцыю. Гэта першае даданае. Добра, ідзем далей. Традыцыю якую? Адказ, якую абавязкова падтрымае моладзь іншых краін. Другая даданая частка залежыць ад першай. І што гэта за тып? Так, гэта наш стары знаёмы ланцужок або паслядоўнае падпарадкаванне. А цяпер заданне на пунктуацыю з практыкавання 160. Перад намі сказ, у якім нехта забыўся паставіць коскі. Я зразумел, што калі не ўжыву увесь свой спрыт, я загіну. Падумайце, дзе тут павінны быць знакі прыпынку? Знайдзіце межы частак і ўспомніце наша апошняе правіла. Ну што, праверым? Вось правільны варыянт. Першая коска, пасля слова «зразумеў», аддзяляе галоўную частку. Другая коска ставіцца паміж злучнікамі «што» і «калі». Чаму? Таму што далей у сказе няма слоў «то» або «дык». Значыць, наша правіла про сутыкнення злучнікаў тут працюе. Ну і трэцяя коска закрывае даданую частку, калі не ўжыву весь свой спрыт. Всё вельмі лагічна. Давайте хуценька падсумуем усё, пра што мы сёння гаварылі. Такім чынам, ёсць 3 асноўныя тыпы падпарадкавання. Паслядоўнае – гэта наш ланцужок. Сузалежнае – гэта веер, які бывае аднародным і неаднародным. І, нарэшце, змешанае – гэта калі ў адным сказе сустракаюцца і ланцужок, і веер. На гэтым наш разбор амаль скончаны. Але лепшы спосаб праверыць сябе – гэта творчасць. Паглядзіце на гэту схему. Гэта схема складанага сказа са змешаным падпарадкаваннем. А які сказ па гэтай схеме маглі б скласці вы? Паспрабуйце прыдумаць свой уласны прыклад. Гэта будзе выдатнай трэніроўкай. Дзякуй за ўвагу і поспехаў у вывучэнні роднай мовы.